Вітаю вас! Сёння нядзеля, 2 лістапада. У эфіры тэлеканала Віцебск праграма «7 дзён». У бліжэйшую гадзіну падводзім інфармацыйныя вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Галоўныя падзеі тыдня вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. І вось пра што пойдзе размова сёння. Першы тыдзень у эфіры на тэрыторыі вобласці пачаў вяшчанне новы тэлеканал Віцебск. Многа навін, забаўляльныя, пазнавальныя і музычныя перадачы на любы густ, а таксама вячэрняе шоу у прайм-тайм. Усяго больш за 17 гадзін эфіру. На конкурс трапілі выпадкова і перамаглі. Лепшай сям'ёй года ў Беларусі стала сям'я Неканчукоў з Наваполацка. Любоў да творчасці ў іх сямейная. Гэтым і ўразілі журы конкурсу. Прокуратура выйшла на балконы. У Віцебску каля 1000 балконаў прызнаныя аварыйнымі, а значыць небяспечнымі. Хто адказны і чаму патрэбы ў капрамонце растуць хутчэй, чым спіс выпраўленых дэфектаў. Гэтым пытаннем задалася абласная прокуратура, чым выклікала галаўны боль у камунальнікаў. За распаўсюджванне атруты да 13 гадоў пазбаўлення волі у Віцебску судзяць гандляроў спайсаў. У складзе злачыннай групы 4 маладых людзей, 2 з іх, у тым ліку дзяўчына, непаўналетняя. Праз інтэрнэт яны прадавалі да кілаграма курыльных сумесяў за тыдзень. Злачынства лічыцца асабліва цяжкім. Да стагоддзя з дня нараджэння мемарыяльная дошка народнаму мастаку Беларусі Паўлу Масленікаву адкрылася ў Віцебску. На будынку былога Віцебскага мастацкага вучылішча па вуліцы Суворава. Навучальная установа адкрыла свету імёны многіх знакамітых мастакоў. Востры нюх і прафесійная хватка. На базе віцебскай мытні служаць 4 чацвероногія супрацоўнікі. І ў барацьбе з наркатрафікам ім няма роўных. На ліку кожнага з гэтых сабак дзесяткі затрыманых злачынцаў і парушальнікаў. За такімі вынікамі стаяць гады прафесійнай дрэсіроўкі. Галоўная падзея гэтага тыдня. У панядзелак 27 кастрычніка жыхары Віцебскай вобласці ўпершыню прачыналіся пад пазыўныя новага тэлеканала Віцебск. Калектыў абласной тэлерадыёкампаніі амаль на працягу года рыхтаваў да старту гэты праект. Інфармацыйныя, пазнавальныя, музычныя, забаўляльныя праграмы. І вось завяршаецца наш першы тыдзень у эфіры. Канешне, усе мы хваляваліся, разумеючы адказнасць моманту. Былі некаторыя тэхнічныя замінкі, аднак не памыляецца толькі той, хто нічога не робіць. І ў новага канала абавязкова з'явяцца, а можа і ўжо з'явіліся пастаянныя гледачы. Людзі, што цікавяцца жыццём прыдзвінскага краю, дзе жывуць. А пакуль давайце яшчэ раз успомнім, якімі сакрэтамі тэлевізійнай кухні журналісты дзяліліся ў першы дзень эфіру тэлеканала Віцебск. Мікрафон уключаны. Мы ў эфіры вось ужо некалькі гадзін. Першы абласны тэлеканал Віцебск. Ідэю яго стварэння яшчэ восенню мінулага года падтрымала і Белтэлерадыёкампанія, і Віцебскі аблвыканкам. Калісьці з 1997 па 2003 год у вобласці вяшчаў шырокавядомы 6 ТВК. И цяперашні праект яго лагічны працяг. Телеканал Витебск является продолжением 6-го телевизионного канала, потому что все те люди, которые сейчас запускают телеканал Витебск, практически все работали на 6-м телевизионном канале. И база профессиональная, она именно идет оттуда, от 55-летнего опыта и от 55 лет работы вообще Витебской студии телевидения. Доўгі час эфір на канале запаўнялі сеткавыя партнёры, у прыватнасці тэлеканал «Мір», а праграмы ўласнай вытворчасці журналісты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» размяшчалі на іншых каналах. Але цяпер гледачам не прыйдзецца губляць час на пошук, напрыклад, мясцовых рэгіянальных навін. Першы абласны тэлеканал ужо ў эфіры. Гэты праект на працягу амаль года рыхтавалі да старту журналісты, аператары, рэжысёры, тэхнікі, дызайнеры. І з сённяшняга дня мы прапануем гледачам Віцебшчыны толькі ўласную прадукцыю. Больш за 17 гадзін у суткі эфірнага часу. Стаўку журналісты робяць на навіны. З'явіліся нават дзённыя выпускі навін у стылі без каментарыяў. Прычым праграма «Віцебскі вестник» будзе чаргавацца ў эфіры з прамымі ўключэннямі са студыі «Радио Витебск». Добрый день, в студии Татьяна Белоголовкина. Коротко о главных спортивных событиях. У нядзелю на нашым канале выніковы выпуск навін, праграма «7 дзён». На працягу гадзіны мы не толькі нагадаем пра асноўныя падзеі, якімі жыла вобласць увесь мінулы тыдзень, але і зазірнем у будучую сямідзёнку. Акрамя таго, кожную нядзелю мы будзем запрашаць у гэтую студыю аднаго з карэспандэнтаў Віцебскага вестніка, каб гледачы з першых вуснаў пачулі цікавыя падрабязнасці, якія засталіся за кадрам. Усё гэта праграма «7 дзён».
Тэлегледачоў чакаюць і іншыя абсалютна новыя праекты. Дыялогі пра мастацтва «Время арт». Гэта літаратурныя, музычныя, мастацкія гісторыі. Тэлеафіша – праваднік па культурных падзеях Віцебска. Пазнавальна-забаўляльная праграма для самых маленькіх «Абракадабра». Моладзевае ток-шоу «Задзела» у новым фармаце. А таксама унікальны праект, прысвечаны 55-годдзю Віцебскай абласной студыі тэлебачання. А кожны вечар у прайм-тайм на новым канале будзе выходзіць праграма ў жанры тэлевізійнага кафэ «Вечерний Віцебск». Размова ў прамым эфіры не абмяжуецца зададзенай тэмай. За кубкам гарбаты або кавы тут можна будзе абмеркаваць пражыты дзень, падзяліцца думкамі, пра штосьці паспрачацца. Да першага эфіру усяго некалькі гадзін. Вядучы праграмы Александр Назаранка умела хавае хваляванне, а можа і ўвогуле не хвалюецца. Але менавіта ён сёння адкрывае вячэрняе шоу на новым тэлеканале. Это программа местного своего родного телевидения, которая выходит в прямом эфире, которая рассказывает о том, что произошло именно сегодня, в этот день, рядом с нами, рядом с человеком, который ехал на троллейбусе, в автобусе, который ехал на машине, стоял на остановке. Это, мне кажется, очень важно. Не где-то там, ведь у нас у каждого есть интернет, и каждый знает, что где-то там, а нет, а жизнь, она рядом с тобой. У праграмы «Вячэрні Віцебск» будзе 10 вядучых, і кожны з іх зможа запрашаць у студыю самых розных людзей і рыхтаваць для гледачоў свае сюрпризы. Нам хочется, чтобы зрители стали не только зрителями, но в какой-то степени и участниками данного проекта. Поэтому мы сделали так, что любой желающий сможет прийти заранее и поприсутствовать на эфире, непосредственно в этой студии, и увидеть своими глазами, как создается программа. У пачынаючага журналіста Івана Паючэнкі работа цікавей многіх. Тое, чым іншыя займаюцца ў вольны час, для яго прафесійныя абавязкі. Як актыўны карыстальнік інтэрнэту, Іван практычна заўсёды ў сетцы. Там жа на прасторах сусветнай павуціны ўжо ёсць інфармацыя пра новы тэлеканал «Віцебск». Можна сказаць, цяпер мы пастаянна онлайн. На данный момент у нас существуют группы в самых популярных социальных сетях. Там мы будем выкладывать некоторые записи из нашего эфира. Там можно обсуждать, можно использовать, кстати, наш официальный хэштег ТВ Витебск, и тогда поиск информации, в том числе и с моей стороны, будет проще. Я очень надеюсь на то, что зрители будут присылать видео, фотографии, которые у них есть, может быть, которые они хотели бы показать всем. Если это интересно, мы обязательно это покажем. І гэта далёка не адзіная тэхнічная навінка тэлеканала «Віцебск». Да яго старту адрамантаваныя студыйныя павільёны, пабудаваныя новыя дэкарацыі, закуплена сучаснае прафесійнае асвятленне. Технически мы ввели в оформление также видеостены. Это возможность по-новому общаться с телезрителем, делать интерактивные какие-то включения, по скайпу связываться с областными центрами и с районными центрами нашей области, и делать прямые включения с каких-то событий, которые будут проходить напрямую в Полоцке, в Орше, в Браславе, в Поставах. Можна сказаць, новы тэлеканал «Віцебск» будзе бліжэй да свайго гледача. Ён і задумваўся як мясцовы, сямейны і домашні, які расказвае пра людзей, што жывуць побач з намі. Сегодня у каждого есть телевизор, и у нас дома, как минимум несколько десятков каналов. Казалось бы, зачем еще один канал нужен? Но мне кажется, что очень важно, чтобы именно в пакете вот этих вот многочисленных каналов, зарубежных, российских, украинских, был обязательно свой местный домашний телеканал, который рассказывает именно про жизнь твоего региона, твоей области, где мы живем, который рассказывает про тех людей, которые живут с нами рядом. И мне бы очень хотелось, чтобы вот новый телеканал «Витебск» именно и был таким домашним семейным каналом, который рассказывает про нас и работает для нас. Застаецца толькі дадаць, у пакеце кабельных аператараў глядзіце тэлеканал з лагатыпам «Віцебск». Вольга Шмаргун, Леонид Табол, Александр Рындзін, Ян Пчэльнікаў. Навіны «Віцебск». У эфіры новага тэлеканала «Віцебск» будзе многа навін. Таму сёння я запрасіла ў гэтую студыю галоўнага ньюсмейкера тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Знаёмцеся, загадчыца рэдакцыі інфармацыі Диана Петровна Курыла. Добрый день. Здравствуйте, Ольга. Диана Петровна, колькі ж выпускаў навін штодзень выходзіць на новом телеканале? Ну, прежде всего я хочу сказать, что наш канал позиционируется как новостной канал. И поэтому главный упор здесь делается на новости, то, что мы умеем делать и то, что мы любим делать. И поэтому ежедневно в эфире нашего канала будет по 10 выпусков новостей, 15-минутных. Это очень много, это очень большая серьезная работа, и мы будем стараться делать ее качественно, чтобы радовать наших зрителей хорошими, добрыми новостями.
Вот эти вот дневные выпуски в формате без комментариев – это новшество. И на ваш взгляд, чем они будут интересны зрителю? Да, это наша инновация. Это мы только пробуем их, и я могу сказать, что уже у них появился свой зритель, и они действительно нравятся. И, на мой взгляд, нравятся они тем, что это новости, первые эмоции. Как правило, первое впечатление, оно самое верное. И, может быть, поэтому вот эти вот новости без комментариев, они с колес. То есть журналисты только что приехали, отснятый материал показывают режиссерам, и вот они здесь в эфире. И поэтому они вот вызывают такой большой интерес. И, собственно говоря, зритель может сам составить свое мнение о том, что происходит, что он видит, что он слышит. Мне кажется, что это хорошая форма, и она будет продолжена на нашем канале. Но вот это новости будних дней, а эфир выходного дня, новостной, что он будет собой представлять? Наш зритель не останется без новостей в выходной день. В субботу у нас планируется 2 выпуска новостей по 15 минут. Еще у нас будут воскресные выпуски новостей небольшие. Ну и каждое воскресенье вечером в эфире то, что вы видите сейчас, наша премьера. 7 То есть дней. наша программа, да, итоговая программа 7 дней. Хорошо, давайте немного о том, что остается за кадром. То есть каким новостям вы отдаете предпочтение как руководитель отдела? Вы знаете, Олечка, говоря о наших новостях, я хочу сказать, что все-таки региональные новости, наверное, должны отличаться от новостей столичных, от новостей, может быть, больших городов. И я бы назвала концепцию наших новостей как новости с человеческим лицом. Мне кажется, это новости для людей, это новости о людях, и это новости для тех, кто живет рядом с нами, и о тех, кто рядом с нами. То есть в данном случае, наверное, вот местечковость, это слово употребляется в каком-то контексте случае, да, но с другой положительном. стороны мы не должны забывать и о том, не закрываться только в пределах своего региона, да, мы все-таки должны говорить о том, как мы выглядим на фоне республики, да, какие процессы, происходящие в республике, происходят и в нашем регионе. И еще хочу отметить один момент, что мы очень активно начинаем сотрудничать с региональными телестудиями. Мы уже давно сотрудничаем с Новополоцким «Вектором». Мы пробуем работать с Поставским телевидением. И эта тенденция будет продолжена. То есть наш зритель уже не будет видеть только новости Витебска. Да? Мы не всегда можем выехать на регион, но новости районов мы тоже будем показывать. И мне еще хотелось бы отметить о новом проекте, презентация которого состоялась на областных дожинках. Это проект телерадиокомпании «Витебск» с районными газетами. Он оказался очень успешным, очень интересным, и работа над ним сейчас продолжается. Мы надеемся, что зрители скоро в эфире увидят новости районных газет в телевизионном формате. Давайте пока оставим это, Да. не будем приоткрывать завесу тайны. Все интриги. Да, хорошо. И в связи с этим у меня последний вопрос к вам. Сколько же человек делают областные новости? Я хочу сказать нашим зрителям, что новости делает не очень много журналистов, но телевидение – это все-таки командная игра, и это коллективное творчество. Поэтому за каждым журналистом стоит оператор, стоит режиссер, стоит звукорежиссер, редактор, водитель, который возит эту телевизионную бригаду. И хочу отметить, что, наверное, дело все-таки не в количестве работающих людей, их не очень много, а в их качестве и профессионализме. И поэтому я не могу не отметить и не сказать о том, какая бригада у нас работает, телевизионная, новостная. Наше преимущество, на мой взгляд, в том, что у нас соединены и опыт, это мастерство наших старших коллег, и среднее поколение, это наши столпы, я считаю, что это у нас универсальные журналисты работают, и молодое поколение, очень талантливое, которое хочет работать и учится, что, мне кажется, это немаловажно. Ну, пожадаем поспіху в нашій команді. Дякую за цікаву розмову. Я нагадаю, на моє питання сьогодні відказувала загадчиця редакції інформації Діана Петровна Курила. Спасибо. Супрацоўнікі тэлерадыёкампаніі «Витебск» на гэтым тыдні не толькі запусцілі новы тэлеканал, а і згулялі ў футбол. У абласным цэнтры прайшоў дабрачынны матч паміж камандамі журналістаў і праваахоўнікаў. Паназіраць за спартыўнымі баталіямі запрасілі выхаванцаў Андрэеўскага дзіцячага дома. А пасля гэтага спартыўнага відовішча дзецям уручылі падарункі, спартыўны інвентар. Наш корэспандэнт Сергей Мисурагін, хаця сам і не гуляў у футбол з-за траўмы, але на матчы ў якасці балельшчыка прысутнічаў.
Пачалося мерапрыемства з экскурсіі, якую прадстаўнікі віцебскага кадэцкага вучылішча арганізавалі для выхаванцаў Андрэеўскага дзіцячага дома. Хлопчыкі і дзяўчынкі ўпершыню пазнаёміліся з кадэцкім бытам, убачылі, як жывуць, вучацца і трэніруюцца будучыя абаронцы айчыны. Уражаннем было столькі, што нікога не здзівіць, калі ў будучым выхаванцы дзіцячага дома звяжуць свой лёс з гэтай навучальнай установай. В этом году мы впервые приехали в кадетское училище. Очень хотелось показать детям, потому что для многих, возможно, это будет шаг в будущее. Есть уже желающие, которые говорят, я бы хотел сюда поступить. И я думаю, что детям всем очень понравится. Это и общение с другими детьми, и другая обстановка, и взгляд на жизнь, на дальнейшую жизнь свою. Тым часам на спартыўнай арэне ішлі апошнія прыгатаванні да сустрэчы. Наша здымачная група дарма часу не губляла і даведалася, як нарадзілася ідэя правядзення дабрачыннай акцыі, якая знайшла усебаковую падтрымку. Я буду сам играть вот сегодня, будет играть мой заместитель, будет играть начальник Октябрьского РОВД, будет играть заместитель начальника департамента охраны, вот именно Витебского областного управления, и сотрудники кадровых аппаратов, и все. Поэтому мы думаем, что победит дружба. Мы вот хотели привлечь даже и детей, чтобы взять там по несколько человек в команду. Но посмотрим потом по ходу игры. Всегда интересно посмотреть, как можно провести время с теми людьми, с которыми работаешь постоянно. С пресс-службой УВД практически ежедневно на связи. Как ребята могут побегать в футбол, как могут организовать мероприятия для молодежи, тоже интересно, поэтому с удовольствием решил поучаствовать. І вось гучыць свісток суддзі, абедзве каманды без разведкі кідаюцца ў бой. Журналісты наспірна ідуць наперад і агаляюць тылы. Супрацоўнікі ўнутраных спраў ловяць іх на контратацыі, адкрываюць лік. А пасля гэтага яшчэ двойчы вымушаюць прадстаўнікоў СМІ пачынаць з цэнтра поля. На табло лічбы 3-0, але яны не збіваюць наступальны парыў рэпарцёраў. Ветэран тэлевізійнага цеха Александр Петровецкі забівае першы гол, а вядучы навін рэгіёна Артур Смалякоў скарачае лік да мінімуму. У перапынку ігракоў перапаўняюць эмоцыі. Я смотрю на молодых ребят, им тоже нелегко. Это говорит о том, что они немножко не готовы. Я вот хотел бы им посоветовать, больше заниматься спортом, двигаться, и тогда будет все нормально. Все подготовленные, нам тяжело таскаться с ними, приходится, конечно, от обороны играть. Ну, вот на контратаках немножко и получилось их поймать, 2 запихали, ну, я думаю, что поиграем. Пасля адпачынку футбольная бітва разгарнулася з новай сілай. Каманды адказвалі атакай на атаку. За некалькі секунд да фінальнага свістка журналісты аднавілі лік. Нічыя 5-5. А ў серыі пасляматчавых пенальці, якія даверылі біць выхаванцам дзіцячага дома, перавага аказалася на баку прадстаўнікоў СМІ. Пасля гэтага удзельнікі футбольнага матча уручалі падарункі. Сучасны спартыўны інвентар якраз тое, што неабходна падрастаючаму пакаленню, каб быць спрытнымі, моцнымі і здаровымі. Сергей Мсурагін, Леонид Табола, навіны Віцебск. Ад падзей непасрэдна звязаных з тэлерадыёкампаніяй «Віцебск» да іншых навін. Спецыялісты ў галіне стандартызацыі з розных краін свету спрабавалі прыйсці да кампрамісу ў Віцебску. У аўторак у абласным цэнтры адбылося чарговае пасяджэнне навукова-тэхнічнай камісіі па стандартызацыі Міждзяржаўнага савета па стандартызацыі, метралогіі і сертыфікацыі. Распрацоўка і пераход на адзіныя стандарты ў вытворчасці і аказанні паслуг – гэта неабходныя крокі да зняцця бар'ераў у гандлі, а значыць, да ўмацавання эканомік дзяржаў. Святлана Макаева растлумачыць, пра што дамовіліся на міжнародным узроўні. 2 разы ў год збіраюць спецыялісты ў галіне стандартызацыі, тэхнічнага нарміравання і інфармацыйных тэхналогій, каб прыняць адзінныя стандарты. На 48-е пасяджэнне ў Віцебску сабраліся спецыялісты Беларусі, России, Украины, Казахстана, Азербайджана. Разработка общих технических нормативов позволяет сблизить хотя бы экономические и технические интересы на постсоветском пространстве, независимо от того, кто какой занимает политическую позицию, либо в какой союз ходит. И вот сегодня даже Украина присутствует и говорит о том, что экономические интересы, они превалируют. То есть экономика должна развиваться без границ и на благо стран, которые сегодня здесь присутствуют. У рамках мытнага саюза, які аб'ядноўвае Россию, Беларусь и Казахстан, распрацавана 34 тэхналагічныя рэгламенты і 31 з іх ужо зацверджаны. Час паказаў, такую дзейнасць неабходна паскараць і аб'ядноўваць агульныя стандарты з іншымі краінамі былога СССР. На сёння патрабуе удасканалення і Міждзяржаўны савет па стандартызацыі.
стандартизации. Самое отличительное на сегодняшний день то, что мы хотим перестроить работу, формат работы МГС изменить. То есть МГС существует более 20 лет, есть свои плюсы, есть свои на сегодняшний день минусы. И это показали именно те интеграционные процессы, которые сейчас развиваются в рамках Таможенного союза и вновь созданного Евразийского экономического союза. На пасяджэнні абмяркоўваліся пытанні, па якіх у бакоў розняцца падыходы, каб зблізіць пазіцыі і прыйсці да агульнага вырашэння. Переход на единые требования – процесс очень болезненный, потому что за время существования независимости наших стран наработали огромное количество противоречий и противостояний. И, как правило, все различия устранять намного тяжелее, чем их создавать. Зацвярджэнне прынятых адзіных рэгламентаў будзе разгледжана кіраўнікамі нацыянальных органаў стандартызацыі ў снежні ў Азербайджане. Светлана Макаева, Сергей Котаў, навіны Віцебск. А вось на эканамічнай карце Віцебскай вобласці можа з'явіцца абутковы холдынг на базе прадпрыемства «Белвест». Неабходнасць яго стварэння дыктуе рынак. Яшчэ 2 гады таму на нарадзе ў прэзідэнта Беларусі перад абутковымі прадпрыемствамі былі акрэслены галоўныя задачы галіны: нарошчванне вытворчасці і імпартазамяшчэнне. З'яўленне буйных структур на базе некалькіх прадпрыемстваў – гэта павелічэнне вытворчых магутнасцяў, стварэнне новых, на якіх могуць выпускацца імпартазамяшчальныя камплектуючыя. Зараз на разглядзе ва ўрадзе нашай краіны знаходзіцца праект стварэння холдынгу «Белвест». «Белвест» создает и сейчас находится на стадии согласования своего холдинга, который планируется включить и непрофильное предприятие, это ОАО «КИМ», для того, чтобы сформировать многопрофильный холдинг, который поможет восстановиться экономике предприятия «КИМ» и поможет создать новые импортозамещающие производства на высвобождающихся площадях данного предприятия. А вось першы абутковы холдынг беларуская гарбарна-абутковая кампанія «Марка» сёння ўжо актыўна займаецца мадэрнізацыяй сваіх новых вытворчасцяў. Агульны аб'ём інвестыцыйных затрат складзе больш за 1 трыльён 600 мільярдаў рублёў. Добрая навіна на гэтым тыдні прыйшла да нас з галоўнага сямейнага конкурса Беларусі. Сям'я Никончукоў з Новополацку стала лепшай у краіне. Творчы падыход па-сапраўднаму творчай сям'і прыйшоўся да спадобы журы. Бацька Аляксей Никончук працуе мастаком-афарміцелем. Яго жонка Таццяна трымае сваю майстэрню і магазин тавараў для творчасці. А іх дзеці сур'ёзна займаюцца музыкай. Для лаўрэатаў гран-пры конкурсу сям'і Никончукоў удзел у рэгіянальных адборачных турах стаў справай выпадку. Аднак на фінале на этапе новополочане показали, что выпадковых перамог не бывает. Мы стараемся всегда делать, что от нас зависит, мы стараемся делать это как можно лучше. Если уж мы за что-то беремся, то мы стараемся. Вот, не ради победы, но чтобы, по крайней мере, быть не хуже других, и чтобы в грязь лицом не ударить, мы, конечно, готовимся, стараемся. Конкурс «Сям'я года» праходзіў у Беларусі ў другі раз і, безумоўна, спрыяе ўмацаванню духоўна-маральных асноў сям'і, адраджэнню сямейных каштоўнасцяў і традыцый. Асаблівасць сёлетняга конкурсу ў тым, што ўдзел у ім прымалі толькі шматдзетныя сем'і. Дарэчы, Полацку прысвоены статус «Горад, дружалюбны дзецям». Такое рашэнне прынята на пасяджэнні каардынацыйнай нарады па рэалізацыі аднайменнай міжнароднай ініцыятывы. Старажытны горад стаў 6-м у Беларусі з тых, што атрымалі гэты ганаровы статус. Пры прыняцці рашэння ўлічваліся 7 асноўных параметраў: удзел дзяцей у грамадскім жыцці і прыняцці рашэнняў, жылое асяроддзе, бяспека ў горадзе, ахова здароўя і здаровы лад жыцця, адукацыя і развіццё, вольны час і культура, дапамога ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Урачыстае ўручэнне сертыфіката запланавана на 13 лістапада, калі ў Полацку пройдзе маладзёжны форум у фармаце 3D. Робім добрыя справы. А вось Новополацк падтрымлівае свой статус горада дружалюбнага дзецям цікавымі міжнароднымі праектамі. У горадзе праходзіць фінал конкурсу «Фабрыка выдатнікаў-2014» краін мытнага саюза у рамках дзіцяча-маладзёжнага злёту «Імперыя дружбы. Гарадскія стратэгіі». Пра гэта ў аўторак расказвала Юлія Устинова. Международный конкурс «Фабрика выдатников» проходит у 6-й раз. Организатором конкурса выступил Международный громадский фонд подтрымки дзіцяча-маладзёжных отрадных рухаў «Крылаты адзінарог». Разумнікаў и разумниц Казахстана, России и Беларуси урочисто сустракали у Новополацким державным вучилище Олимпийского резерву. Совсем недавно главами наших государств был подписан договор о сотрудничестве в рамках Евразес. Это
Россия, это Казахстан, это Белоруссия. И поэтому очень замечательно, что сегодня вы здесь все вместе. Каб стаць пераможцам фабрыкі выдатнікаў, кожнаму класу трэба прайсці цэлую серыю інтэлектуальных гульнявых выпрабаванняў, а таксама даказаць, што менавіта іх класны калектыў найбольш паспяховы ў вывучэнні школьных дысцыплін. Адметная рыса конкурсу – калектыўны ўдзел. Барацьба разгортваецца не паміж асобнымі стараннымі і адоранымі дзецьмі, а паміж цэлымі класамі. Мы принимаем уже не первый раз, и как бы отрадно то, что, наверное, в то время, когда мы разъединились, то это фестиваль, это, в общем-то, как раз объединение, наверное, лучших ребят, лучших умов нашей страны, России и Казахстана. Узаемадапамога, адказнасць, уменне размяркоўваць сілы, распрацоўваць агульную стратэгію і рабіць індывідуальныя тактычныя хады ў адпаведнасці з каманднымі мэтамі, эфектыўна дамаўляцца і супрацоўнічаць. Толькі пры наяўнасці такіх уменняў і якасцяў калектыў зможа стаць прызёрам і пераможцам конкурсу «Фабрыка выдатнікаў». На гэты раз злёт прысвечаны урбаністыцы і людзям, якія ствараюць спрыяльныя умовы ў гарадах. Они придумывают виртуальные некоторые города, в которых они придумают некие виртуальные социальные особенности. То есть как им отдыхать, как им интеллектуально развиваться. Вот это они сделают все в рамках слета «Империя дружбы». Сёлета Новополоцк прадстаўляе одна школа. І ў катэгорыі А, і ў катэгорыі Б пераможцамі сталі навучэнцы базавай школы нумар 10. Гэта 8 Б і 5 Б класы. Напрыканцы тыдня будуць падведзены вынікі міжнароднага конкурсу і аб'яўлены пераможцы. Юлія Устинова, Любоў Саўко, Сергей Пальцаў. Навіны Новополоцк. Супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі зараз таксама занятыя дзіцячымі праблемамі. Бяспека дзяцей у цэнтры ўвагі. Штогод перад пачаткам навучальнага года установы адукацыі рапартуюць аб сваёй гатоўнасці. Прычым не толькі да адукацыйнага працэсу, але і да арганізацыі дарожнай бяспекі навучэнцаў. Агароджы, шлагбаумы, забараняючыя знакі, тэматычныя класныя гадзіны. Пакуль што гэта адзіныя прафілактычныя метады, якія даюць свае плады. Праўда, не ўсюды. Віктор Праліч прадоўжыць. Аўтамабільны бум зрабіў сённяшні дзень настолькі прасцей, наколькі яго і ускладніў. Напэўна, такая колькасць аўтамабіляў стала тым чырвоным індыкатарам, які прымусіў задумацца пра бяспеку самага дарагога нашых дзяцей. Апошнім сігналам стала трагедыя ў Мінску, калі аўтамабіль паставіў крыж на лініі жыцця пяцікласніка. Пасля чаго ля ўсіх школах былі ўзведзены агароджы, шлагбаумы, якія забараняюць альбо абмяжоўваюць рух знакі. Але сітуацыю паўсюль кардынальна гэта, на жаль, не змяніла. На моем веку тут за 13 лет сколько тут аварий, сколько тут разбивают, на детей наезжают. Сколько ж можно об этом говорить? Василь Васильевич працуе ў гэтай віцебскай школе. У яго абавязкі ўваходзіць уборка тэрыторыі, начная ахова. Плюс да ўсяго кожную раніцу ён трымае абарону ад наплыву аўтамабіляў. І кожную раніцу заракаецца сысці з працы назаўсёды, бо адзін ён не ў сілах супрацьстаяць абыякавасці бацькоў да бяспекі сваіх жа дзяцей. Бывает, что вежливо обращаться, а бывает, что и чуть на кулаки не приходится по-дедовски. Так они что? Ты завтра не работаешь, ты тут не работаешь. Он прокурор, он кто-то и прочее. Пугает. Да мне, что ты меня пугаешь? Страшнее Афгана прошел. Что ты меня пугаешь? И вот такие вот молодые, богатые на внедорожниках. А гэта адваротны бок медаля і, мабыць, узорны, улічваючы размяшчэнне школы, брамка якой выходзіць прама на праезжую частку, кіраўніцтва вырашыла больш шчыльна падысці да праблемы дзіцячай бяспекі і усталявала адмысловы бар'ер. Это инженерное сооружение в виде простых труб призвано сделать путь детей наиболее безопасным, потому что, как вы видите, находится калиточка, открытая в школу, и дети, особенно младшие классы, они энергичные, и все время на выходе из школы пытаются побыстрее выбежать с территории. Данное решение позволяет снизить их скорость, заставить их обходить данное устройство, и тем самым достигается то, что они выходят более медленно. Не бегут толпой, можно так сказать. Зрэшты, гэта не адзінае ноу-хау гэтага навучальнага года. Віцебская ДАІ сумесна з аўтадарожнікамі вырашылі пайсці далей і намалявалі белай фарбай на чорным асфальце незвычайных зебраў. Але куды б не глядзелі гэтыя намаляваныя зебры, якой бы вышыні не стаяла ля школы агароджа, галоўнае гэта пільнасць саміх бацькоў, якая часам раствараецца. Лучше пройтись пешком, это раз. Исключение автомобиля – это уже большой плюс. Если же в районе школы нету места, я думаю, что каждый день подвозят водители. Они, в принципе, знают район вокруг школы, знают, где можно на небольшом удалении от школы поставить машину так, чтобы она не мешала никому.
и не создавать пробок вокруг школы. Між іншым, акрамя такіх простых рэкамендацый ДАІ, нагадвае і аб адказнасці адміністрацыйнай, якая можа ударыць па вашым бюджэце сумай ад 1 до 5 базавых велічынь. Толькі вось падасца яна вельмі нязначнай, калі пад пагрозай будзе жыццё дзяцей. Віктор Праліч, Ян Пшэльнікаў, навіны, Віцебск. Судовы працэс над прадаўцамі спайсаў працягваецца ў Віцебску. Крымінальныя справы былі распачатыя ў адносінах 4 маладых людзей, прычым 2 з іх непаўналетнія, у тым ліку 1 дзяўчына. Падчас следства адзін з удзельнікаў групоўкі знаходзіўся ў вышуку. Зараз яго затрымалі на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Вырашаецца пытанне аб экстрадыцыі. Юнакі і дзяўчыны абвінавачваюцца ў тым, што яны незаконна з мэтай збыту набывалі, захоўвалі і прадавалі асабліва небяспечныя псіхатропныя рэчывы. Суду Першамайскага раёна Віцебска належыць разгледзець і прааналізаваць 11 тамоў крымінальнай справы, выслухаць паказанні 4 фігурантаў і больш 80 сведкаў. Обвинения предъявлены за незаконный оборот наркотических средств, в данном случае психотропных веществ, с целью их сбыта и сбыт их. Санкция предусматривает наказание от 8 до 13 лет лишения свободы с конфискацией имущества, либо без конфискации имущества. Ну, это относится к категории особо тяжких преступлений, этим и вызваны столь суровые санкции. Какие сложности могут возникнуть в ходе судебного разбирательства, тоже сложно прогнозировать, поскольку все это очень сложно. Но по опыту могу сказать, что где-то в течение, наверное, месяца-двух мы должны разобраться, поскольку суд принимает все меры к всестороннему, полному, объективному и оперативному разрешению дела для того, чтобы принять справедливое, обоснованное и законное решение. Нагадаем, пра самы буйны ў вобласці інтэрнэт-магазин па продажы спайсаў праваахоўнікі даведаліся яшчэ ў мінулым годзе, а выйшлі на яго вясной. Схема работы ў сетцы была нескладанай. Праз Skype патэнцыяльныя пакупнікі звязваліся з карыстальнікам пад умоўным нікам. Грошы пералічвалі на электронныя кашалькі, а наркотык забіралі ў розных тайніках па ўсім горадзе. Такім чынам наркадылеры прадавалі да кілаграма спайсаў за тыдзень, прычым і выраблялі яго самі. Такі бізнес прынёс маладым людзям больш за 1 мільярд рублёў. Усяго з пачатку года на Віцебшчыне за захаванне, распаўсюджванне і ўжыванне псіхатропных і наркатычных сродкаў, у тым ліку і спайсаў, узбуджана больш за 520 крымінальных спраў. Толькі ў адносінах да непаўналетніх за 9 месяцаў бягучага года ўзбуджаны 22 крымінальныя справы за распаўсюджванне курыльных сумесяў або спайсаў. Разам з ростам продажу расце і колькасць спажыўцоў. На жаль, у гэтую сумную статыстыку ўсё часцей трапляюць падлеткі. Александр Камовіч паспрабаваў разабрацца, чаму. На гэтым тыдні ён разам з праваахоўнікамі пабываў у рэйдзе па інтэрнатах навучальных устаноў Віцебска і сам пагаварыў з непаўналетнімі пра іх адносіны да наркотыкаў. Праблема курыльных сумесяў, так званых спайсаў, набірае ўсё большыя абароты. Колькасць злачынстваў, звязаных з псіхатропным сінтэтычным наркотыкам, у параўнанні з мінулым годам павялічылася ў 8,5 разоў. І разам з гэтым усё больш і больш курцоў з'яўляецца сярод непаўналетніх. Средний возраст потребителей это 16-17 лет, но есть, конечно, и факты, когда выявлялись подростки более молодые, то есть от 13 лет уже были случаи, но они попадают в наркологию, там с ними работают. Что касается категории потребителей, которых мы выявили, да, это 77% это учащиеся учреждения, дающих профессионально-техническое образование, то есть это бывшие ПТУ, теперь это уже лицеи считаются. Вот. Это та основная категория. Учащихся высших учреждений образования среди выявленных подростков, несовершеннолетних имеется в виду, нету. В области проходит акция «Наш выбор», у рамках якой унутранными органами проводится рейдовая работа. Инспекция по справах непаўналетних разом с навучальными и медицинскими установами активно занимаются профилактикой сярод моладзі. Однако фильмами и размовами тяжко переконать подлетка, які лічыць уживание курыльных сумесяў бескрыўдным свавольством. К сожалению, в настоящее время, как показывает практика, при беседе с несовершеннолетними, они не относятся, абсолютно не относятся к данным курительным смесям как к каким-то психотропам или наркотическим веществам, считая, что это, скажем так, обычная вещь, та же сигарета, выкуренная ими на улице, что, к сожалению, не является таковым. Яшчэ одна прычына папулярнасці курыльных сумесяў іх кошт. Сёння практычна любому падлетку па кішэні гэты наркотык. Але мала хто з тых, хто спрабуе псіхатроп, разумее, што першая ж зацяжка можа стаць і апошняй. Но они думают, это может весело какое-то будет, безудержное веселье, да, что это так хорошо, как это круто. Ну и другие сами рекламируют, там, например, кто-нибудь там, попробуй, там,
получишь кайф и все такое. Тебе понравится. Да. На самом деле это на самом На каждого человека по-разному влияет. Разуменне таго, што спайс гэта не проста дрэнна, гэта смяротна небяспечна, павінна прывівацца не толькі міліцыяй і школай. Менавіта бацькі і сям'я павінны стаць галоўнымі інфарматарамі для дзіцяці. Александр Камович, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Праблема наркаманіі, безумоўна, не павінна застацца па-за ўвагай моладзевага парламенту. Ён будзе дзейнічаць у Віцебскай вобласці ў 2015 годзе, які, дарэчы, аб'яўлены ў Беларусі годам моладзі. Пагадненне аб стварэнні парламента падпісана сёлета падчас выставы прэзентацыі праектаў рэспубліканскага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». У цырымоніі удзельнічалі грамадскія арганізацыі Прыдзьвінскага краю БРСМ, Федэрацыя прафсаюзаў, Фонд міру, Чырвоны крыж, якія дэлегуюць у парламент па 2 сваіх прадстаўнікі. Стварэнне Маладзёжнай палаты ў вобласці абмяркоўвалі даўно. Разглядаўся вопыт суседняй Расіі. На сённяшні дзень падобныя праекты ўжо рэалізаваныя ў Наваполацку і Лёзні. Тут парламенты паспелі зарэкамендаваць сябе дзейсным памочнікам кіраўніцтва раёнаў. Если такой опыт будет развиваться и приживаться, так скажем, я более уверен, он будет развиваться и по всей республике. Пока это первые шаги, которые пытаются делать сегодня для того, чтобы консолидировать общественные инициативы. Насколько это будет успешно, посмотрим. Мы убедились в том, что проекты, которые реализуются сегодня, в частности, Белорусским республиканским союзом молодежи, они охватывают огромное количество интересов общественных организаций. И консолидировать эти усилия будет, естественно, более правильно, целесообразно в случае, если мы будем работать совместно. Вот эта совместная деятельность, она как раз-таки призвана реализоваться вот в палате. А цяпер да праблем набалелых. Наш корэспандэнт Віктор Праліч на гэтым тыдні займаўся агрэхамі жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Жыхары абласнога цэнтра, якія пражываюць па вуліцы Церашковай, у чарговы раз звярнуліся за дапамогай да журналістаў. У жніўні мы паспрабавалі разабрацца ў сітуацыі з падтапленнем падвала. Камунальнікі публічна запэўнілі, што пытанне закрыюць на працягу верасня, і, здавалася б, абяцанні стрымалі. Але ці задаволены жыхары якасцю выхаду са становішча? На гэтым відэа ўсё зразумела нават без каментарыяў. Такая карціна ў падвале гэтай шматпавярхоўкі назіралася напрыканцы лета. 2 месяцы таму Галіна Паўловна забіла трывогу. Пад пагрозай аказалася пара нарыхтоўкі запасаў на зіму. За моцных летніх дажджоў узровень вады падняўся да крытычнай адзнакі. Спускацца ў падвал можна было толькі ў гумовых ботах. Камунальнікі знайшлі выйсце ў рашэнне сітуацыі – засыпаць дно падвала друзам. Щебенка вытеснила воду, и как была эта сырость вода, так и стоит по-прежнему. Стены начал есть грибок, стены сыпятся. Комары царствуют там. Запах – ужас, тошнотворный. Ничего в этой стороне больше не сделали. Засыпаць засыпалі, толькі вось ніякіх станоўчых вынікаў гэта не дало. Эффект, якога чакалі камунальнікі, не прыйшоўся па душы самім жыхарам. Вода была, стояла вот это вот примерно, вот кольцо вот это было у воде. До сюда, вот до коробки, стояла вода. Камунальнікі запэўніваюць, што гэта адзінае, што ў іх сілах, бо ж дасканальна падысці да вырашэння патопленага падвала не дазваляюць фінансы. Заложнікі сітуацыі жыхары гатовы пайсці насустрач грэту і ўнесці свой грашовы ўклад у вырашэнне праблемы. Я не уверен в том, что если мы озвучим, значит, сумму для решения данной проблемы, я имею в виду для восстановления всей, значит, работы этой канализационно-ливневой станции, что жители согласятся оказать нам какое-то финансовое содействие, потому что сумма здесь, значит, на несколько десятков миллионов даже звучит, не говоря уже о каком-то, если говорить о порядке цифр, я имею в виду. Як стала зразумела са слоў прадстаўнікоў мясцовай улады, пакуль гэта падвальнае пытанне невырашаемае ўвогуле, паколькі сістэма, функцыя якой заключаліся ў выпампоўванні вады, проста выйшла са строю, а тэрміны яе адраджэння невядомы. Няўжо пытанне, як дапамагчы людзям, стане рытарычным? Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, Навіны, Віцебск. Рытарычным дакладна не стане пытанне рамонту балконаў у абласным цэнтры, таму што імі зацікавіліся пракуроры. І хоць у апошнія гады камунальнікі рамантуюць балконы значна больш, але архітэктурных упрыгожванняў, якія нясуць небяспеку, у гарадах вобласці застаецца нямала. Як паскорыць работу і хто адказвае за стан балконаў, гэтае пытанне паставіла абласная пракуратура. Віктор Праліч выслухаў адказы камунальнікаў.
Только ў абласным цэнтры налічваецца каля 105 тысяч балконаў. Каля 1000 гэтых конструкций находятся в подвешенном стане с пометкой «аварийный». К примеру, балконные конструкции, балконные плиты имеют существенные трещины. На балконах не имеется ограждений, имеются следы частичного обрушения и другие существенные недостатки. Указанные нарушения законодательства подлежат незамедлительному устранению, поскольку обрушение балконных конструкций может повлечь травмирование граждан и повреждение имущества. Як показывае час, ярлык неналежнага выгляду часцей атрымліваюць балконы сталінак і хрушчовак. На жаль, патрэбы ў капрамонце растуць хутчэй, чым тэмпы па ўхіленні наспелых гадамі дэфектаў. Собственниками и нанимателями жилых помещений проведен инструктаж о правилах пользования и содержания балконов. Выданы предупреждения и предписания об высвобождении от занимаемых предметов. Также на сегодняшний день определен перечень балконов, подлежащих первоочередному ремонту. Між іншым, тое, што для камунальнікаў галаўны боль, для саміх жыхароў нярэдка месца складзіравання будаўнічых матэрыялаў і рэчаў, якія аджылі сваё. Калі ўзніклі падазрэнні, што стан балкона пагоршыўся, уласніку або наймальніку кватэры трэба не марудзячы звярнуцца ў жыллёва-эксплуатацыйную службу, каб крок на балкон не стаў крокам насустрач трагедыі. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Працягваем выпуск. У эфіры выніковая праграма «7 дзён». Гаворым пра галоўныя падзеі тыдня. І зараз Віцебск культурны. Да стагоддзя з дня нараджэння. Мемарыяльная дошка народнаму мастаку Беларусі Паўлу Масленнікову адкрылася ў аўторак у Віцебску. Вядомы пейзажыст і дэкаратар, ураджэнец Магілёўшчыны, у горадзе над Дзвіной вучыўся ў 30-е гады мінулага стагоддзя. І в ітоге яго творчасці ў знакамітай на ўвесь свет Віцебскай мастацкай школе. На ўрачыстасці з нагоды адкрыцця ганаровага знака прыехалі родныя мастака. Віцебск нездарма называюць горадам мастакоў. Ён адкрыў свету нямала імёнаў вядомых творцаў, у тым ліку імя Паўла Масленнікова. У горадзе над Дзвіной будучы народны мастак Беларусі правёў усяго некалькі гадоў. З 1934 па 38 вучыўся ў Віцебскім мастацкім вучылішчы. Але менавіта гэты адрэзак часу паўплываў на яго светаадчуванне і падштурхнуў працягнуць вучобу ў інстытуце жывапісу імя Рэпіна ў Ленінградзе. Віцебск ва ўспамінах творцы прысутнічаў заўсёды. Шкада толькі яго першыя вучнёўскія пейзажы з мясцовымі краявідамі не ўцалелі ў гады Вялікай Адчыннай. Ён усё жыццё успамінаў, узгадваў свае студэнцкія гады. Не толькі займаліся выяўленчым мастацтвам, это была асноўная іх праца ў вучылішчы. Але яны падыгрывалі ў мімансе ў тэатры мясцовым. Яны афармлялі мясцовы друк, газеты, хадзілі на этюды, пісалі віцебскую прыроду. І все это засталося ў памяці. Мемарыяльная дошка ў гонар вядомага выпускніка ўстаноўлена менавіта на тым будынку, дзе і размяшчаўся ў 30-е гады Віцебскі мастацкі тэхнікум. Зараз тут дзіцячая мастацкая школа і адразу некалькі памятных знакаў з імёнамі знакамітых творцаў, што вучыліся тут у розны час. Тое, што я яго добра ведаў, гэта і паспрыяла, і дапамагло ў стварэнні вобраза. Ён быў неардынарны, вельмі неардынарны чалавек і такі неспакойны в душы за мастацтва, за стан увогуле жыцця нашага. І заўсёды смела выказваўся і таму ён быў цікавым. Стагоддзе з дня нараджэння Паўла Масленнікова Віцебск адзначыў шэрагам мерапрыемстваў. З нагоды юбілейнай даты тут прэзентавалі 2 кнігі ўспамінаў і даследаванняў творчасці мастака. Выданні, аўтарам якіх з'яўляецца дачка творцы, папоўніць фонды абласной бібліятэкі. Тут жа на працягу месяца будзе працаваць выстава знакамітых пейзажаў і эскізаў тэатральных дэкарацый, якія Павел Масленнікаў стварыў падчас работы ў Вялікім тэатры оперы і балета Беларусі. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Адразу 2 персанальныя выставы адначасова разгарнуліся ў Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва. У вялікай зале размясцілася экспазіцыя пад крыламі анёла мастака з Шаркаўшчыны, члена Беларускага саюза мастакоў Віктара Крука. Яна прымеркаваная да 65-гадовага юбілею аўтара. У крыху меншай прасторы малой зале прадстаўлены жывапіс Алены Паплыка. Абсалютна розныя мастакі і па ўзросту, і па манеры, і кожны цікавы па-свойму. Малады аўтар Алена Паплыка аддае перавагу вобразнаму выразу, філасофскай развазе і сваёй творчасцю працягвае традыцыі беспрадметнага мастацтва. Больш сталы мастак Віктар Крук, паслядоўнік рэалістычнай школы жывапісу. Яго любімыя жанры, пейзажы і партрэты. Яшчэ ён вядомы сваёй адметнай выкладчыцкай дзейнасцю. Больш за 20 гадоў абучае дзяцей малюнку і жывапісу ў Шаркаўшчынскай школе мастацтваў. Большая частка яго вучняў працягвае навучанне ў вышэйшых установах рэспублікі.
В художественную школу уже даже когда я закончила ее, я ходила туда, я приходила в гости, приходила просто порисовать. И быть рядом с таким учителем это достойно, потому что все его ученики, они не забывают творчество, даже если кто-то ушел в какую-то другую сферу, работает, может быть, где-то в совсем другой отрасли. Если в большом выставочном зале работает выставка, персональная выставка Виктора Крука, который предпочитает реалистический жанр, портреты, пейзажи, но в то же время они метафоричны, то в малом выставочном зале открыта выставка персональная молодой художницы Елены Поплыко, которая закончила технологический университет и работает с темой абстракции, старается мыслить образами, и это прекрасно удается, что делают немногие молодые художники. Приглашаем всех оценить эти достижения в разных жанрах. Яшчэ адзін музей, народны гісторыка-этнаграфічны музей гісторыя Заронаўскага краю, сёлета стаў лаўрэатам другога нацыянальнага форуму музея Беларусі. Яго адукацыйны праект па патрыятычным выхаванні моладзі адзначаны дыпломам Міністэрства культуры краіны. Інна Кірыенкава пабывала ў музеі і пазнаёмілася з экспазіцыяй. Заронаўскі гісторыка-этнаграфічны музей, якому ўжо 28 год, можна лічыць сапраўдным цэнтрам выхавання, адукацыі і асветы. Гэта гордасць месцічаў, візітная картка вёскі. Штогод каля 1000 наведвальнікаў з розных куткоў зямлі бываюць тут. Запрашаем всех людей у Заронаўскі музей. Наведайте музей у школе, не пашкадуеце ніколі. Выхаванцы Людмілы Нікіцінай, стваральніка і кіраўніка музея, самі ладзяць экскурсіі для турыстаў, ахвотна дзеляцца інфармацыяй і цікавымі звесткамі пра унікальнасць гэтага мястэчка. Дзякуючы сумесным намаганням і нястомнай паўсядзённай працы заронаўцаў, сёлета ў музеі расчынілі дзверы яшчэ дзве залы беларускай міфалогіі і паветка. Цяпер жартуюць, у нас тут водзіцца ўсялякая нечысць віртуальная, балотнік, вадзянік, ягіня, дамавік і лесавік, а ў паветцы сабралі ўсё, чым багата гаспадарка селяніна. Збіралі па вёсцы не толькі па нашай вёсцы, амаль па ўсяму раёну, а можа і в обласці. Людміла Канстантіна наша вельмі вялікая вандроўніца. Калі яна кудысьці паехала, то абавязкова прыедзе з новым экспанатам. Музей гэта не проста нейкая хата, у которой стаяць нейкія прадметы. Гэта гісторыя, мы жывём гэтым музеем. Заронаўскі музей – гэта не проста скарбонка памяці і даўніны. Гэта яшчэ і багаты матэрыял, прыдатны для вывучэння гісторыі свайго краю. Музей двойчы пацвярджаў званне народнага, а сёлета быў удастойны звання лаўрэата прэстыжнага рэспубліканскага форуму, дарэчы, адзіны з Віцебскай вобласці. Мае дзеці, якія займаюцца са мной тут краязнаўствам музея, яны і радаводы свае пішуць, яны і карыстаюцца матэрыяламі музея пры падрыхтоўцы да урокаў. І, канешне, праводзім масавыя мерапрыемствы. Масавыя мерапрыемствы не ў маштабе 1000 чалавек, а ў маштабе камерным, то есть невялікая зала і невялікая колькасць, што мае высокі патэнцыял выхаваўчы. Вось калі дзеці самі распавядаюць пра тыя прадметы, якія звязаны з іх сям'ёй. А яшчэ ў планах заронаўцаў напісаць кнігу пра сваю вёску, і гэтая работа пачалася. Будзе што пакінуць у спадчыну сваім нашчадкам. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебскі раён. Віцебск падтрымлівае свой статус культурнай сталіцы Беларусі. Таму і не дзіўна, што ён увайшоў у дзесятку самых папулярных у расіян гарадоў СНД на лістападаўскія святы. Такія дадзеныя прадаставіў расійскі сервіс онлайн-браніравання гатэляў. Узначальвае гэты спіс галоўны горад нашай краіны – Мінск. У геаграфічны топ таксама ўвайшлі Ерэван, Астана, Баку, Кіеў, Бішкек, Кішынёў, Алматы і Ташкент. На Віцебшчыну расіяне едуць і за здароўем. Цікавасць да аздараўленчага турызму з боку ўсходніх суседзяў расце з кожным годам. Гэтаму спрыяе блізкасць да мяжы, адпаведнасць кошту і якасці, а таксама мерапрыемствы па рэкламе падобных паслуг. Трохдзённы тур па нашай вобласці для расійскіх партнёраў на гэтым тыдні наладзіў адзін з беларускіх тураператараў. Арганізатары паездкі разам з калегамі з Ярослаўля, Санкт-Петербурга, Новгорада і Смаленска вызначылі, да якіх беларускіх здраўніц расійскія турысты праяўляюць найбольшую цікавасць. Вырашылі пазнаёміцца з аб'ектамі і вывучыць іх патэнцыял. Падчас тура па Віцебскай вобласці госці наведаюць 15 аб'ектаў, сярод якіх Лепельскі ваенны санаторый, санаторыі Лясное, Лётцы і Нафтан, а таксама база адпачынку Крупеніна. Галоўныя ўрачы і дырэктары правялі для ўдзельнікаў тура майстар-класы. Они нашли партнеров, то есть в нашем лице, допустим, по одним санаториям, какого-то туроператора там по другим, и уже
попросили нас провести для них обучающий такой рекламник. Сегодня вот мы уже посетили и государственную базу отдыха Крупенина, и как бы открывающийся реабилитационный центр. У них совсем другое представление уже о санатории Лёдце, то есть как бы я уже с некоторыми я уже разговаривала, и у них как бы да, они говорят, даже не ожидали, что тут так хорошо. Між іншим, размова аб турыстычнай прывабнасці Прыдзенскага краю ў пятніцу ішла ў стенах аблвыканкама. Там падвялі вынікі 5-го па ліку конкурсу «Лепшая аграсядзіба 2013 года Віцебскай вобласці». Пераможцамі сталі 6 прадстаўнікоў сельскай туріндустрыі ў 5 намінацыях. Сярод узорных сядзіб адзначылі у Барысавіча Браслаўскага района, Арцоўская прыстань, Міёрскі район, Азёрная з Расоншчыны, Нерушоўка, Глыбоцкі район. Номінацыя «Лепшы старт» удостоена месца адпачынку Малінкі Аутфитерс Віцебскага района и Дедова спадчына з Лепельшчыны. Хочется это все возродить, чтобы и показать. Приезжает турист, то есть он может уже понимать, что родительская суббота, ну это просто как родительская суббота. Но то, что проводится, как она настоящая проводилась и какая она была вот в те времена, как наши бабули все это делали, вот это вот как продукт предлагается. Помимо того, что свежий воздух, у нас она находится, вот я же говорю, в лесу. Нет, там ни трасс не проходит, ничего. То есть человек приезжает, он отдыхает душой и телом. Конкурс «Лучшая агроэко-усадьба года» проводится традиционно с целью того, чтобы способствовать развитию агроэкотуризма в нашей области, его дальнейшему развитию, как одного из наиболее перспективных видов туризма, развивающихся в области. Бизнес прибыльный, подключаются все новые и новые, и мы довольны тем, как развивается агроэкотуризм в нашей области. Сёння толькі ў паўночным рэгіёне краіны налічваецца каля 5000 аграсядзіб, і штогод іх колькасць расце дзякуючы фінансавай падтрымцы з боку дзяржавы і даволі не безвынікова. За год такі турыстычны прадукт дае прыбытак у сярэднім у 11 мільярдаў рублёў. Лепшымі ў Беларусі прызнаныя і віцебскія мытнікі. Па выніках работы абласных мытняў за трэці квартал бягучага года лепшымі сталі супрацоўнікі Прыдзвіння. Дзякуючы зладжанай працы нашых мытнікаў за 9 месяцаў у бюджэт краіны пералічана каля 2 трыльёнаў рублёў. Вось і напярэдадні ў цягніку Полацк-Даўгавпілс кантрабандысты пад выглядам солі хацелі перавезці цыгарэты. Агульным коштам амаль паўмільярда рублёў. Супрацоўнікі верхнядзвінскага аддзела мытнага афармлення сумесна з аддзяленнем пагранічнага кантролю правялі дагляд вагона мінералавоза і выявілі 153 скрынкі з цыгаретамі беларускай вытворчасці. Агульная колькасць тытунёвых вырабаў склала каля 80 000 пачак. Цыгареты канфіскаваныя, віцебская мытня праводзіць праверку. На базе віцебскай мытні служаць 4 чацвёраногія супрацоўнікі. Сабака, сябар чалавека, а для кінолага яшчэ і верны напарнік, без якога складана было б знаходзіць і затрымліваць злачынцаў. Сабакі мытнай службы трэніруюцца з дапамогай спецыяльных методык. Хто навучае сабак і якія пароды падыходзяць для такой працы, даведаўся на гэтым тыдні Артур Смалякоў. Нават у 21 стагоддзі адным з самых дзейсных інструментаў у барацьбе з наркатрафікам застаюцца сабакі. Ніякія тэхнічныя навінкі пакуль не могуць замяніць востры нюх. Сёння на базе віцебскай мытні служаць 4 чатырохногія пошукавікі. На працу звычайна бяруць аўчарак і лабрадораў. Гэтыя пароды вызначаюцца добрымі прафесійнымі якасцямі. Але любога сабаку трэба доўга навучаць і выхоўваць. Человек, который сталкивается с этим впервые, пока он преодолеет все трудности дрессировки, он может и год свою собаку обучать. Вот. Но есть там общепринятые тенденции, то есть там от 3 до 6 месяцев собака должна стоять там на определенное количество запахов, вот, должна выполнять курс послушания дрессировщикам. Это не автомат, который повесил на полку, он будет висеть, его только чистить иногда там раз в год и все. То есть собакой нужно заниматься постоянно. Сабакі мытнай службы рэгулярна здаюць экзамены на прафпрыдатнасць. 5гадовая аўчарка Заура, пераможца сёлетняга чэмпіянату мытных службаў у Беларусі, перад іспытамі ўжо не хвалюецца. Гэта вопытны дэтэктыў, які дапамагае раскрываць злачынства. Ім чарговае заданне знайсці колбу з псіхатропным рэчывам. Один такой тубус будет здесь с наркотическим веществом, то есть все остальные будут с другими запахами, вот, и она должна его среди этих запахов найти. Некалькі секунд і задача вырашана. На твары напарніка і дрэсіроўшчыка сабакі гонар загадаванца. Из-под кнута
не дрессируется ни одна собака именно по поиску, потому что здесь нужно привить собаке именно, так сказать, с радостью это все делать, да, чтобы у него было желание именно такое, вот, не искусственное, сказать, а так вот пробудить у нее инстинкт, ее желание, то есть добытчика, там, поисковика и все остальное, чтобы она это делала с азартом, с искрой в глазах. На мытні собаки звычайна служаць до 8гадовага ўзросту. Далей заслужаны адпачынак, але гэты чатырохногі супрацоўнік на пенсію не спяшаецца. Пасля 14 гадоў самаадданай працы Ніка ўсё яшчэ захоўвае ранейшую хватку і востры нюх. Інспектор аддзела кіналагічнай службы Віцебскай мытні Андрей узяў яе яшчэ шчанюком, сам выхоўваў і дрессировал. Собака бывает что-то схватывает на лету, что-то приходится немножко помучиться. Ну, вы знаете, собака есть собака, взаимоотношения у нас хорошие. По заканчэнні службы со сваімі састарэлымі гадаванцамі кінолагі не развітваюцца, забіраюць дадому. За гады сумеснай службы грозныя аўчаркі, ротвейлеры і доберманы становяцца для іх сапраўднымі сябрамі, самымі пяшчотнымі і любімымі. Артур Смоляков, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Поспехи ў спорце – гэта не толькі прэстыж краіны, а і вырашэнне праблем абароназдольнасці, дэмаграфічнай бяспекі і ўмацавання генафонду нацыі. Менавіта з гэтага пункту гледжання разглядаліся на чарговым пасяджэнні аблвыканкама пытанні фізкультурна-аздараўленчай і спартыўна-масавай работы з насельніцтвам в обласці, а таксама падрыхтоўкі спартсменаў высокага класу. Наш корэспандэнт Любоў Дзядзюра выслухала меркаванне чыноўнікаў. Основы здоровья кожнага чалавека закладваюцца з маленства, таму апошнім часам заняткам фізкультурай у дзіцячых садках надаецца асаблівая увага. У новых установах дашкольнай адукацыі абавязкова прадугледжаны басейны, шмат гульняў і інвентару, які спрыяе правільнаму развіццю дзіцяці. За отчетный период увеличилось общее количество руководителей физического воспитания учреждений дошкольного образования на 30 человек. Активно проводится работа по обучению плаванию в детских садах. Всего в системе образования насчитывается 11 стандартных и нестандартных бассейнов и 58 мини-бассейнов. Хочу подчеркнуть, что 4 из них мы с вами открыли последние 3 года. Спартыўнае выхаванне працягваецца ў школах. Вынікам гэтай работы стала тое, што знізілася колькасць дзяцей, якія маюць адхіленні ў здароўі. Заняткі ў секцыях і гуртках – самыя эфектыўныя лекі для падлеткаў, трапіўшых у складаную жыццёвую сітуацыю. Активная работа здесь в целом и органов исполнительной власти, в том числе в отрасли физической культуры, позволило снизить общее количество состоящих на учете детей и подростков более чем на 8% к уровню 2013 года. Я хочу отметить, что в последние годы у нас неуклонно снижается уровень преступности, рецидивной преступности именно среди подрастающего поколения. На працягу апошніх гадоў спартсмены Віцебшчыны зрабілі значныя поспехі на міжнароднай арэне. Аднак застаюцца немалыя праблемы ў падрыхтоўцы юных атлетаў, пошуку новых талентаў. Анализ качества комплектования отделения бокса показал, что в число учащихся в этом учебном году зачислено 7 человек, лучшим спортивным результатом которых являются первые и третьи места на первенстве области, а 4 из них вообще не имеют никаких разрядов, что не соответствует уровню подготовки училища Олимпийского резерва. В целом комплектование училища проходит нередко только по предоставлению тренера-преподавателя отделения по виду спорта училища без определения уровня спортивного мастерства, без участия заинтересованных организаций, центров и федераций. Сярод знакамітых спартсменаў Віцебшчыны ёсць пераможцы і прызёры алімпійскіх гульняў, чэмпіянатаў свету і Еўропы. Ёсць трэнеры, якія прывялі сваіх выхаванцаў да п'едэсталу. Ёсць жаданне ісці наперад і мацаваць матэрыяльна-тэхнічную базу не толькі спецыялізаваных устаноў, а і ўсёй сістэмы масавага спорту. А значыць, наперадзе новыя гучныя перамогі. Любоў Дзядзюра, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Анонс падзей, якія мясцовыя балельшчыкі змогуць убачыць на наступным тыдні, прадставіць наш спартыўны корэспандэнт Сергей Мисурагин. Добрый день, Сергей. І якія цікавыя супрацьстаянні разгорнуцца на пляцоўках Віцебска? Добрый день, Ольга. Про спорт я ведаю, калі не ўсё, то многае. І ўжо 9 лістапада самых заўзятых аматараў футбола чакае выезд у Барысаў.
Там мацнейшы клуб краіны БАТЭ правядзе паядынак супраць Новополоцкага «Нафтана» у рамках чэмпіяната Рэспублікі Беларусь у вышэйшай лізе. А напярэдадні 8 лістапада на поле віцебскага ЦСКА пройдзе матч першай лігі. Футбольны клуб «Віцебск» сустрэнецца з гродзенскім «Слонімам». Напрыканцы розыгрышу ачкі падапечным Сергея Вехцева дастаюцца вельмі складана, а таму ваша падтрымка на трыбунах не будзе залішняй. А вось аматараў хакея на гэтым тыдні прыйдзецца расчараваць. У чэмпіянаце Беларусі наступіць паўза, выкліканая гульнямі нацыянальнай зборнай. Хакей у Віцебск вернецца толькі 11 лістапада, калі мясцовыя мядзведзі памерацца сіламі з гомельскімі рысямі. І завершым наш анонс прыемнымі навінамі для прыхільнікаў баскетбола. 31 кастрычніка стартаваў 23-й чэмпіянат Беларусі сярод мужчынскіх каманд. На гэтым тыдні ў абласным цэнтры нашы гуліверы правядуць некалькі паядынкаў. 4 лістапада паміж сабой сустрэнуцца дзве наши команды «Рубон-2» и «Рубон», а ў суботу падапечных Руслана Вайдакова прыедзе экзаменаваць сярэбраны прызёр нацыянальнага першынства Гродна-93. Вось такім, Вольга, будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён. Дзякуй, Сергей. А мы сёння нагадалі вам пра асноўныя падзеі адыходзячага тыдня. Толькі галоўнае глядзіце нас кожную нядзелю на тэлеканале «Віцебск». З вами была Вольга Шмаргун і праграма «7 дзён». Да сустрэчы.